Не разумею, Лесік, што незвычайнага ты ўбачыў у гэтым каменьчыку? Бачыш, якога ён рэдкага колеру, і структура таксама цікавая. Нічога цікавага не бачу. Падобных каменьчыкаў можна знайсці ў двары сколькі хочаш. Не скажы. А што, калі ён іншаземнага паходжання? Ага, адчапіўся ад каметы і трапіў якраз на сцежку, па якой ты бег. Фантазёр! А можа, гэта кавалачак астэроіда, чаму не? Таму што гэта звычайны каменьчык, якіх тысячы, мільёны паўсюль на зямлі. Прывітанне, Кася і Лесік. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вітаем цябе, Паліна, і вас, даражэнькія гледачы, добры ранка. Прывітанне ўсім. А што вы тут разглядваеце? Кавалачак астэроіда. А, вы вырашылі падтрымаць міжнародны дзень астэроіда? А што, ёсць такі спецыяльны дзень? Ну так. 30 чэрвеня міжнародны дзень астэроіда. Я думала, вы спецыяльна... Не-не-не, мы не ведалі пра такое свята. Усё выпадкова атрымалася. Лесік падабраў на сцежцы каменьчык, бо яму здалося, што ён нейкі асаблівы, іншапланетнага паходжання. Але гэта не так. А можна паглядзець такое супадзенне, знайсці незвычайны каменьчык у дзень астэроіда? Калі ласка. Цікавы, правда? Я такіх раней ніколі не бачыў. Сапраўды прыгожы. Ой, я вам такіх цікавых і прыгожых каменьчыкаў цэлы кошык назбіраю. Ты так гаворыш, Кася, ад зайздрасці, таму што цікавы каменьчык знайшоў я, а не ты. Ха! Вельмі патрэбен мне твой каменьчык. Падумаеш! Ну не сварыцеся, калі ласка. Лепш скажыце, вы чулі што-небудзь пра тунгускі метэарыт? Не, не чулі. Гэта ты не чула. А я чытаў, што гэты метэарыт быў падобны на вялікі вогненны шар і выбухнуў ён у Сібіры ў тайзе. А адбылося гэта 30 чэрвеня 1908 года. Правільна, Лесік. А, вось чаму міжнародны дзень астэроіда адзначаецца 30 чэрвеня. Так, з нагоды падзеі з тунгускім метэарытам. Ад гэтага метэарыта была такая моцная выбуховая хваля, што яе зафіксавалі сейсмографы ва ўсім свеце. Ого! Хутчэй за ўсё, ён быў каметнага паходжання. Магчыма, бо пасля выбуху тунгускага метэарыта некалькі сутак назіраліся незвычайныя атмасферныя з'явы. Серабрыстыя воблакі, яркае змярканне, сонечнае гало. Прычым не толькі ў Расіі, але нават і ў Еўропе. Ух ты! Відаць, вялікі быў гэты метэарыт. Нават цяжка ўявіць. У тым месцы ў сібірскай тайзе, дзе ён праляцеў і выбухнуў, былі павалены дрэвы на тэрыторыі плошчай каля 2000 кіламетраў. Ого! Нічога сабе! Кавалачак каметы! Ні ў якое параўнанне не ідзе з тваім каменьчыкам, Лесік. З вялікімі метэарытамі лепш не сустракацца. Лепш заўважаць іх загадзя і прадпрымаць дзеянні, каб яны не трапілі на зямлю. Значыць, вучоным трэба пільна сачыць за касмічнымі летунамі. А нам, Лесік, можна расслабіцца. Кідай свой каменьчык, давай мульці глядзець. Мульціпаўза, сябры. Люблю я лето, свежая гародніна, зеляніна. Сябры, а вы дапамагаеце матулі ў агародзе, як Даша ў мульціку? А як жа, нашы гледачы дапамагаюць, як і я. Кася, а хочаш я здагадаюся, якая у цябе любімая гародніна? Паспрабуй. Морква. Так, морква. Я думала, ты скажаш капуста. Я ведаю твае гастранамічныя звычкі, Кася. А яшчэ тое, што капуста больш падабаецца Лесіку. Гэта так. А вы ведаеце, што морква не заўсёды была салодкай і аранжавай? А якой жа яна была раней? Горкай і фіялетавай. Прычым тагачасная морква афарбоўвала сваім колерам усё, што да яе дакраналася. І толькі ў 17 стагоддзі вывелі моркву, якая падобная на сучасную. Ну і ну. А я была упэўнена, што морква заўсёды была такой смачнай, салодкай і прыгожай. А вось і не. А твоя любімая капуста таксама была іншая раней? Не, капуста ніколі горкай не была. Ёй ласаваліся яшчэ ў каменным і бронзавым вяках. А ў старажытнай Грэцыі і Егіпце
Капуста была першай раслінай сярод гародніны. Правильно, і вырошчвалі яе раней, як лекавую расліну. Ну, годзе хвалить капусту, Лесик. Я бачу, про яе ты можешь рассказывать без конца. Давайте уже мультик глядзець. Сустракайце мімімішак, сябры. Пайсці летам у паход выдатная ідэя. Малайцы, мімімішкі. Можа і нам штосьці такое прыдумаць. Сабралі заплечнікі і насустрач прыгодам. У нас ёсць шмат цікавых месцаў, куды можна накіравацца. Шкада толькі, што высокіх гор няма, вяршыні якіх у мульціку пакаралі мімімішкі. Затое у нас шмат рэк, азёр, лясоў, дзе можна адпачыць. І яшчэ ўзгоркаў, асабліва на Міншчыне. А ведаеце, дзе знаходзіцца вышэйшая кропка Беларусі? На кургане славы. Не, Касечка. Гора Дзяржынская, вышэйшая кропка нашай краіны. Так, яе вышыня над узроўнем мора 345 метраў. Падаецца мне, што гэта не так шмат. Беларусь жа не высокагорная краіна. Слухайце, а давайте згуляем у якую-небудзь гульню. У веру не веру, так? Чаму бы не? Добра. А на якую тэму будуць пытанні? Як на якую? На тэму гор відавочна. Калі нерэальны паход у горы, дык віртуальна падарожжа да вяршынь. Я за. Наш памочнік гатовы. Дзякуй. Я ўпэўнены, што горы нездарма вабяць людзей. Зараз знойдзем цікавую інфармацыю. Так, цікавыя факты пра горы. Ёсць. Ага. Вы з гледачамі пакуль мульцік паглядзіце, а я тым часам падрыхтую пытанні. Сябры, адпачываем і глядзім мульцік. Як адпачылі? Вельмі добра. А ты паспеў падрыхтаваць пытанні пра горы? Яшчэ пытайся. Усё гатова. Тады пачынаем гульню «Веру, не веру». Слухайце першае пытанне. Ці верыце вы, што на сушы гор менш, чым у акіяне? Наадварот, Лесік. На сушы гор значна больш, а ў акіяне вада. А ты як лічыш, Паліна? А я пагаджуся з табой, Лесік, таму што чытала, што ў Атлантычным акіяне схаваны вялікі горны хрыбет. Правильно, Паліна. Под вадой схавана значна больш гор, чым ёсць на сушы. А самыя працяглыя горы ў свеце знаходзяцца ў Атлантычным акіяне. Іх даўжыня 18 000 кіламетраў. Ну і справы. А я думала, у акіяне толькі вада. Атрымліваецца, што не. Што ж, плаваць трэба асцярожна, каб не зачапіць горы. Ну, сваімі лапкамі, нават у ластах, ты наўрад ці зачэпіш падводныя горы. Тады караблям трэба быць уважлівым. Яны гэта ведаюць. А зараз увага, другое пытанне. Слухаем. Ці верыце вы, што Эльбрус, самая высокая гора ў Расіі і ўсёй Еўропе, гэта старажытны патухлы вулкан? Што ты, Лесік? Я бачыла Эльбрус на фотаздымках. Гэта звычайная гара. Зверху ўся белая ад снегу. А які снег на вулкане? Не веру. Кася, гэта ж патухлы вулкан, і снег на ім можа ляжаць. Я веру, бо многія горы на самой справе вулканы. Малайчына, Паліна, правильно! Эльбрус – патухлы вулкан, але ў яго недрах працягваецца вулканічная актыўнасць, і аднойчы ён можа прачнуцца. Ой, не пайду ў паход на Эльбрус. Не хачу падпячыся. Касечка, не хвалюйся. Вучоныя загадзя папярэдзяць, калі Эльбрус стане небяспечным. Ой, ну добра тады. І апошняе пытанне. Яно будзе для нашых гледачоў. Ці верыце вы, сябры, што самая высокая гора ў сонечнай сістэме знаходзіцца на планеце Марс? Не на Зямлі, а на Марсе? Наўрад. Кася, пытанне для гледачоў. І што вы адказваеце, сябры? У большасці гледачы згаджаюцца з Лесікам. Гавораць, што назва гэтай гары Алімп. І правильно, малайцы! Ну і разумныя нашы гледачы. Слухайте, старажытны вулкан Алімп вышынёй 26 кіламетраў на Марсе самая высокая гора ў сонечнай сістэме. Ён такі высокі, што на яго вяршыні амаль няма марсіянскай атмасферы. А я думала, што горы ёсць толькі на нашай планеце. Гэта не так.
Віншую вас, дзяўчынкі і хлопчыкі, з правільным адказам на апошняе пытанне. Вы такія дасведчаныя, буду я больш чытаць. Пра горы, альпіністаў шмат цікавай інфармацыі. А зараз давайте адпачываць і глядзець мультфільм. З радасцю. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Няхай сённяшні дзень будзе вясёлым і незабыўным. З цікавымі прыгодамі і адкрыццямі. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!